У Беларусі літаральна з кожным днём ўсё менш менавіта Беларусі і ўсё больш гэтак званай саюзнай дзяржавы. Ці атрымаецца выкруціцца ад інтэграцыі нашай краіны ў Расію? Хто супрацьстаіць гэтым працэсам унутры сістэмы? І якія насамрэч планы ў Крамля на Беларусь і Лукашэнку? Паважанае спадарства, добры вечар. Мяне зваць Дзмітэр Міцкевіч, а вы глядзіце ток-шоу «План Б». Вы думаеце, што жывяце ў Беларусі? У Крамлі лічаць інакш, і ўсё больш настойліва ўкладаюць у вушы беларусаў, што нашае месца ў саюзнай дзяржаве. Мы два па-настаящаму брацкіх народа. С общей историей и границей, с одними и теми же интересами, культурой и убеждениями. Языки и мысли столь похожи, что порой и не отличить москвича от минчанина, рязанского тракториста от комбайнера с Брещины. Мы единая семья двух народов. Были, есть и будем. Сёлета гэтаму саюзу споўніцца 25 гадоў, і калі на пачатку былі адны дэкларацыі, то цяпер нас інтэгруюць прыспешанымі тэмпамі. Владимир Владимирович, я попросил бы, чтобы вы вначале, как хозяин этого хорошего дела, высказались. Нам всем вместе предстоит одобрить целый ряд важных решений, направленых на дальнейшее углубление интеграции двух стран. Уже створены и працуют органы союзной державы. Найвышэйшы дзяржсавет, парламент, совет министров, лічыльная палата. Есть и бюджет союзной державы. Значит, обязательно с коллегами поговорю, и союзного бюджета немножко качну там денег. А у наиближайших планах створение агульной валюты. Наконец-то! У России и Белоруссии появится единая валюта в виде рубля. Ну, наконец дождались, господа, да. Ну, сколько ж можно, уже дружим практически веками. А валюты общей нет. Министр финансов России распавел, что Москва приспешивает этот процесс. Об'єднаюць таксама і прапаганду. На стварэнне медыахолдынгу саюзнай дзяржавы ўжо вылучылі мільён расійскіх рублёў. Ды літаратуру навошта падзяляць? Цяпер так і пішуць. Літаратура саюзнага государства. І спорт недзялімы. Февральскі чэмпіянат саюзнага государства. Космонавтаў на радзінцы ў Беларусі назвалі экіпажам саюзнай дзяржавы. Сейчас без космоса невозможно решить вообще ни одной задачи эффективно на Земле. Это и повышение обороноспособности. Войскоўцам унушаюць, што іхная задача – бараніць межа СДРБ. Беларускія граніцы – это граніцы саюзнага государства. Ёсць у СДРБ нават свой гімн. Саюз іх не сапраўды непарушны, ці ў любы момант разваліцца, як картачны домік. І гэту надзвычай актуальную тэму сёння разам з намі будуць абмяркоўваць нашы госці. Палітолог Наталля Шаўшукова, добры вечар. Добры вечар. Дарацца Светлана Ціхановская, Анатолі Бецька. Вітанне. Намеснік старшыні аб'яднанага пераходнага кабінета і кіраўнік НАУ Павел Латушка. Вітаю. І мая цудоўная суведучая Вольга Старасця. Добры вечар. Анатоль, скажыце, калі ласка, вось ці вы ўласна верыце, што ўсе гэтыя праекты, якія прапісаныя на паперы, вся тая саюзная дзяржава, гэтак званая, будзе рэальна рэалізоўвацца так, як напісана, ці ўсё ж такі там будзе больш паказухі і зноў жа тэмп будзе такі чарапашы, які мы бачылі да 20-го года? Трэба арыентавацца на стратэгію. А стратэгію прапісваюць у межах так званай саюзнай дзяржавы дзве асобы. Гэта Лукашэнка і Пуцін. То бок трэба глядзець на іх планы. Планы Пуціна зразумелыя. Гэта не сёння, дык заўтра, ўсё ж такі захоп Беларусі, гэта акупацыя Беларусі. А Лукашэнка, яго стратэгія, яна вельмі простая. Захаваць кантроль над гэтай тэрыторыяй, як мага надалей, дажыць гадоў да 90, памерці, каб яго на лафеце пушкі з музея Вялікайчыннай вайны вывезлі на праспект імя Лукашэнка, давезлі да маўзалея імя Лукашэнка, і каб першы вянок палажыў другі прэзідэнт Беларусі пад прозвішчам
Лукашенко. От його стратегія. То це означає, що Лукашенко натурально зацікавлений, каб заховувати свій контроль і, як ми далі, відтягнути от гэту окупацію. І це змагання за довжиню поводка, на яким Лукашенко знаходиться від Путіна. Путін хотів би, каб гэтий поводок був вельми короткий, а Лукашенко натурально хотів би, каб гэтий поводок становився більш довгим. Так що от на гэта треба орієнтуватися з їх інтересу. Які інтереси у громадян, у людей, ну, гэта більш така складана тема. Нема стратегії, треба признати, у Брюсселя і Вашингтона в відносинах до Білорусі. І гэта вельми важна тема. Тому що винник буде залежить від того, чи буде шмат євробілорусів, чи буде коаліція по Білорусі міжнародна, широка, яка ставить за мету Білорусь незалежна, європейська, євроатлантична. От ці фактори треба улічувати. Я тут просто про те, що, зрозуміло, на папері ми бачимо все ж таки поглиблення цієї інтеграції, і на самій справі ми бачимо так само повеличення впливу Росії внутрі Білорусі. І тут якраз таки говорка об тим, наскільки ці проекти будуть реалізовуватися так, як написано. Тому що ці будь у Лукашенки ніякий інструментарій для того, каб гэтыя рэчы блакаваць. Ну, глядзіце, у кароткатэрміновай перспектыве Лукашэнка захоўваюцца такія інструменты. Ну, напрыклад, возьмем пытанне кадравай палітыкі. Натуральна, што Лукашэнка захаваў опцыю за сабой, ён прызначае ўсіх людзей. Але разам з тым, у таго ж Пуціна таксама ёсць інструменты ўплыву на кадравую палітыку. Ну, калі расійскія вузы там адкрываюць магчымасць для тысячы беларусаў, каб яны прыехалі туды і навучаліся, то натуральна гэта магчымасць супрацы, ну, расійскай эліты вот з гэтымі людзьмі. Тыя, хто павязаны ў чалавечых адносінах, гэта вельмі моцны фактар. Альбо, напрыклад, беларускія вузы адчыняюць свае дзверы для расійскіх студэнтаў. Яны як бы запускаюць іх. І гэта, з пункту гледжання сярэдняй і доўгатэрміновай перспектывы, гэта ўжо інструмент Пуціна. І так мы па кожнаму аспекту, і па кадрах, і па іншых звеннях вот гэтай палітыкі паглядзім, то бачым, што ў кароткатэрміновай перспектывы Лукашэнка быццам бы кіруе сітуацыяй, але Пуцін тут працуе на больш доўгую перспектыву. Час працуе на Путіна. Спадар Павел, і тут якраз хочеться вас запитати, як чоловіка з досвідом праці в гэтай системі непосреднім, ці ёсць там некія жадаючі для того, каб гэта інтеграційні процеси тормозіць? Ці можемо ми чекати від системи некої інерційності, від того, що вона буде, ну, не веду, саботувати некі речі, там, да, робити більш повольно? Ці там просто будуть все робити, як написано, як загадали, навіть не маючи нікого навпростового в гэтым інтереса, а може бути маючи? Што тычыцца бюракраты сістэмы, якая зараз знаходзіцца пад Лукашэнкам, зразумела, што яны ўсе палахліўцы, яны ўсе жывуць у стане страху, але з іншага боку, іх няма імпэту рэалізоўваць тое, што кажацца на словах з боку, з вусна ў Лукашэнкі. Дарэчы, вельмі цікавая гісторыя, што раней за саюзную дзяржаву тапіл толькі Лукашэнка. Калі мы паглядзім на ратывы Расійскай Федэрацыі на працягу апошніх там 10 годзяў, там не было вельмі актыўнай стратэгіі падтрымання стварэння, развіцця, інвеставання, не было вялікага бюджэту нават на мэты, звязаныя з саюзнай дзяржавай. Гэта ўсё актывізавалася менавіта за апошнія гады, асабліва калі мы пабачылі 2020 год, тады калі пачалася вайна, агрэсія Расіі, якую падтрымаў Лукашэнка супраць Украіны. Таму бюракраты, яны не маюць імпэту. Бюракратычны фільтр будзе працаваць. Пакуль дойдзе да нізу, ўсё гэта будзе выхалашчывацца. І зразумела, што і рэалізацыя будзе настолькі эфектыўная. З іншага боку, кожны бюракрат думае пра свае пасады. Кожны хоча быць міністрам і захаваць за сябе гэтую пасаду. Калі жа прыйдзе Расія на тэрыторыю Беларусь, значыць, яны будуць свае пасады губляць. Мы павінны зразумець, што ўсё ж такі большасць тых эліт, якія вакол Лукашэнкі, падтрымліваюць ідэю беларускай дзяржаўнасці, а не інкарпарацыі ў склад Расійскай Федэрацыі. Гэта, дарэчы, тычыцца беларускага грамадства, бо ўсе апошнія сацыялагічныя пытанні паказваюць, што толькі 2% беларусаў на працягу апошніх гадоў выступаюць за ўваходжанне Беларусі ў склад Расійскай Федэрацыі. І гэта, мне падаецца, павінна быць самай
галоўнай высновай. Ну а ўвогуле рускіх я б не сказаў, што любілі ў бюракратах беларускіх. Все бачаць іх араганцыю. Я ўзгадваю, напрыклад, сваю працу як амбасадара, як міністра. Гэта заўсёды было такі погляд свысака, высакамерія, араганцыя, якімі карысталіся расійскія міністры, амбасадары. І такіх прыкладаў я магу прывесці вельмі шмат. Каму гэта будзе падавацца з чыноўнікам? Да нікому гэта не будзе падабацца. Наталя, скажыце, калі ласка, а от расейскім кіраўніцтвам гэта інтэграцыйныя працэсы ўспрымаюцца як? Гэта магчымасць пільнуць грошай на выдзеленым бюджэце пад нейкія рэчы кшталту там супольнага медыахолдынга і гэтак далей. Альбо яны рэальна гуляюцца ў імперыю, ну і вераць в то, што яны там адбудоўваюць Савецкі Саюз там, ці я не ведаю што. Ну, с адной стороны, мы имеем интерес российского общества и российской экономики, а с другой стороны, мы имеем интересы Путина и Лукашенко. Ну, прежде, вот российского истеблишмента. Прежде всего, Путина. Я бы разделяла вот эти две составляющие. Интересы российской экономики. Ну, давайте посмотрим, что происходило в отношении Беларуси последние годы. Беларусь не была и не является приоритетным инвестиционным партнером для России. На первых двух местах в СНГ по инвестициям со стороны России Казахстан и Узбекистан. Беларусь находится на третьем месте с очень большим отрывом. И она не будет находиться на первом месте, потому что Лукашенко ведет себя крайне странно. Он по совершенно в бандитском стиле, грубо говоря, кидает своих партнеров. Он сейчас задолжал очень большие деньги и российским компаниям, и частным лицам. И Лукашенко периодически говорит о национализации и даже эту национализацию осуществляет. У Лукашенко крайне неэффективная экономика. Если заключенные собирают в колхозе камни, и президент европейской страны говорит, что это правильно, и они таким образом экономят деньги, ну, извините, о каких инвестициях может идти речь? Все-таки у части российского руководства сохраняется разум, и я думаю, что они всеми силами будут тормозить этот процесс, и в конечном счете он выльется только в фасад. Но, с другой стороны, мы имеем дело с совершенно сумасшедшим персонажем Владимиром Владимировичем Путиным, у которого интересы российской экономики не являются приоритетными. И уж тем более интересы российского общества. Владимир Владимирович Путин изначально, когда пришел, первое, что он сделал, первое его решение, восстановил советский гимн. Это был 2000 год. Он провел это решение через Госдуму, просто через колено поломал тогда еще более-менее демократическую систему. Он пришел под лозунгом «Я восстановлю Советский Союз». Он, собственно говоря, ровно под этим лозунгом и вторгся в Украину и первый раз, и второй раз. И сейчас, когда он понимает, что у него не получается уйти с поста вот таким вот руководителем Советского Союза, восстановителем, собирателем земель, сейчас, ну вот как это, искупаем коней в шампанском, ну теперь пытаемся облить кота пивом. То есть изобразить союзное государство, вот эти жалкие символы, вот эту всю картонную, вот этот весь картонный колхоз, ну, собственно, чем он и занимается. Я не думаю, что будут перспективы, ну, если по логике, да, но поскольку российское руководство никаким образом не апеллирует ни к разуму, ни к экономическим соображениям, ожидать можно всего чего угодно. К сожалению, так. И сейчас Беларусь, по сути, является таким придатком с военной точки зрения. Потому что вот эта задолженность Лукашенко, это его ужасное поведение к российским инвесторам, деньги же возвращаются не российским инвесторам и не российским гражданам, которые поверили в волшебную белорусскую экономику, которая якобы должна была помочь обойти санкции. А деньги не будут возвращаться, а будут, соответственно, политические требования, то есть размещение все новых и новых военных объектов в Беларуси. Спадар Павел, у вас там была реплика, я бачу. Конечно, тут есть супадение интересов у двух особ у сенсе того, что Лукашенко у 90-е годы, когда приходил до улады, и он приходил с лозунгом так само
аднаўлення Савецкага Саюзу. Ён вельмі хацеў, каб ён аднавіўся і каб ён кіраваў гэтым Савецкім Саюзам. Проста тады быў Сталін, быў Ельцын, прабачце, стары, і рэалізаваць ён лічыў гэта магчымым пасля смерці Ельцына. Гэта яму не атрымалася. Таму тут два прэтэндэнты на адну пасаду. На сённяшні дзень Лукашэнка, я не думаю, што згубіў гэтую тэарэтычную ідэю, але ён ўсё ж такі рэаліст і разумее, што рэалізаваць гэта пры здаровым Пуціне, пакуль ён жыве і функцыянуе, будзе абсалютна нерэальным. Так што два прэтэндэнты нібы ёсць, але хто мацнейшы? Мацнейшы ў гэтай гульне, зразумела, што Пуцін. І зразумела, што ў гэтай сітуацыі Лукашэнку трэба выжываць. Яму як заманушку далі гэтую пасаду старшыні, як он, высшага госсавета саюзнага государства, каб ён трошкі свае амбіцыі задаволіў, але рэальна ён, канешне, ніякіх уплываў на Пуціна не мае, мець не будзе, і рэалізацыя гэтага шансу перасесці ў крэсла ў Крэмль, яна згублена беззваротна для яго. Таму для яго будзе галоўным захаваць сваё існаванне да канца жыцця, як сказаў спадар Анатоль, на той пасадзе, дзе ён сёння і ёсць. А мы, дарэчы, запыталіся ў нашых гледачоў, ці бачна ім павелічэнне ўплыву Расіі на тэрыторыі Беларусі, ну, асабліва ў штодзённым жыцці. Давайце-ка паглядзім на адказ. Пераважная большасць, 72% людзей адчуваюць ва ўсіх сферах жыцця павелічэнне. Спадарства, а вы, калі глядзіце навіны, ці адчулі вы, што ўплыў Расіі павялічыўся? Можа, штосьці кажуць вашы сваякі, родныя, знаёмыя ў Беларусі? Раскажыце, калі ласка. Ну, я, калі дазволіце, пачну, што мне самае заўжды цікавае тое, што на моладзевым кірунку адбываецца, бо як бы гэта і чыноўнікі ўсе, наменклатура былая, той жа Лукашэнка і Пуцін, ну, рана ці позна яны адыдуць, горшы свет у іхнім выпадку, і ім на замену прыйдуць новыя людзі. Я вось бачу, што тыя, што прынамсі з маіх рэгіёнаў, там Магілёўшчына, умоўна кажучы, яны ўвесь час на нейкіх імпрэзах, якія такія каля расейскія, там нейкая саюзная алімпіяда, саюзныя нейкія спаборніцтвы па кіберспорце і гэтак далей. І гэта тэндэнцыя, она вельмі даўно цягнецца, там жа і беларуска-расейскі універсітэт у Магілёве, і там жа ёсць такая арганізашка наследзя, так званая, якая, ну, з цэнтрам інтэграцыйных ініцыятыў, неяк так, ці агенцтвам ініцыятыў, якія фактычна проста знутры працуюць на тое, каб вось перакіроўваць моладзь беларускую на Расію, што цягаць іх там Смаленск, паказваць гэтых папоў РПЦ-шных, ну і всякую такую ватную гэтую всю рыторыку распаўсюджваць. Таму, канешне, для мяне гэта самае небяспечнае. Я бачу, што альтэрнатывы-то фактычна няма, што гэта зваротнае поле, яно вынішчана. У Европу дарога ўсё больш і больш закрываецца для моладзі беларускай. І вось доўгатэрміновай перспектыве не будзе нават важна там, прыберем мы добра Лукашэнку, бо ён сам фізічна загіне. Сітуацыя ў тым, што пры такой тэндэнцыі, пры захаванні такой тэндэнцыі на першых жа свабодных дэмакратычных выбарах у Беларусі можа перамагчы прарасійскі кандыдат. Вось гэта самае небяспечнае, канешне. Я из общения со своими там друзьями, знакомыми пришла к выводу только, что идёт у них такое мышление, что теперь заработки будут как в России, теперь не надо будет ездить на заработки в России, теперь в Беларуси будем получать эти же самые деньги. Но просто люди не понимают, какими жертвами они эти деньги получат и получат ли они вообще. А что какая альтернатива есть у народа Беларуси? Все европейские страны позакрывались. Нету никаких ни виз, ничего. Народ сидит внутри Беларуси. Куда ему деваться? Заработки в Беларуси, вы сами понимаете, какие. Все пытаются ехать в Россию. Ну, а по поводу того, что этого объединения, ну, это вы знаете, это же этот цыган уже эту квартиру продает 30 лет, как он пришел к власти. Он так все торгует этой всей независимостью, никуда он не отдаст, никакого рубля не будет. Вы подумайте, как он отдаст печатный станок? Кто он тогда будет? Никто. А ему надо власть, он же, понимаете, у него мозги настроены на то, что ему же деньги-то особо нет. Ему надо чувствовать, что это его. Что вот это вот его, как он привык в совхозе своем, бить там этих комбайнеров, там, властвовать. Вот так у него перенес все это на республику. И вот он, как он может отдать то, что его? Он это не отдаст никогда в жизни.
Відавочна, што ўплыў Расіі толькі зрастае, але самае цікавае, што ў гэтым годзе ў школе, у якой вучылася, дзяцей на выпускны прымусілі пець две песні на беларускай мове, не на расійскай, а на беларускай. Такога не было ніколі за ўсе гады, што існуе гэтая школа. А ў гэтым годзе сказалі, две песні абавязкова на беларускай мове дзеці павінны пець. А як думаеце, адкуль гэта пайшло? Я нават не магу сказаць, адкуль, я не ведаю ўвогуле, як гэта, але як звычайна дзеці кажуць, ну давайте тое, што мы ведаем, а ім сказалі, што не, будзеце пець тое, што мы вам скажам, але на беларускай мове. Гэта вельмі дзіўна і цікава. Саботаж. Я думаю, тут варта ўспомніць тое, калі Лукашэнка свае прамовы кажа па-беларуску. Як толькі ён з'едзіць у Расію і там нешта з Пуціна яны шэпяцца, так ён выступае на беларускай мове, раптам прачынаецца ў ім нацыяналізм. І тут гэта спушчана зверху менавіта з такой нагоды, каб паказаць, што мы беларусы, мы самастойныя. Я таксама лічу, што Лукашэнка не дапусціць поўнага аб'яднання, таму што яму гэта не патрэбна. Ён хоча быць барынам у сваім саўгасе ці калгасе. І гэта ніяк не з'яўляецца яго цікавасцю. Тое, што ён паймеў з Расіі, ну гэта яго цыганская абароцістасць, як тут яшчэ казаць, камерцыйная такая хватка. Ну, я не буду казаць, што гэта добра, таму што ўсе мы ведаем натуру гэтага чалавека. Ну, не трэба тлумачыць. Дык вось беларускія песні на выпускным менавіта таксама з гэтага разраду. Мы, канешне, усе хочам жыць у сваёй незалежнай вольнай краіне, каб у нас была свая беларуская мова, яка адрозніваецца ад моваў нашых суседзяў, каб была свая тэрыторыя, былі свае органы ўлады. Мы хочам незалежную Беларусь, марым аб гэтым там стагоддзямі. І вось гэта ідэя, каб адрадзіць БНР, я і расла з ёй, і жыла, і спадзяюся, гэта ўсё ажыццявіцца. І таму мы так баімся вось заўважыць недзе гэты ўвесь нейкі такі так званы ўплыў. Я гэты ўплыў бачу, але гэта не прам такі ўплыў Расіі. Гэта тое, што нам хочуць увесці ў вушы, тое, што хочуць паказаць, каб мы ў гэта паверылі. Я бачу, што працуе вялікая прапагандысцкая машына, якая намагаецца запэўніць нас, беларусаў, што ёсць нейкая сям'я, што ёсць нейкае братэрства. І менавіта для гэтага, як казалі паважаныя эксперты, ствараюцца ўсе гэтыя картонныя, тэатральныя нейкія фасады. Які рэальны ўплыў, я не ведаю. Гэта як у той показцы, а Васька слушает, даест. Хацелася б верыць. Я не знаю, в чём павальны страх падобных інтэграцыйных процессов в том плане, что белорусский этнос существовал и в Российской империи, и в Советском Союзе, и при куда большем уровне попытки подобных интеграций. Ну, то есть провести этноцид, да, это то, что происходит, там занимает столетия, да, то есть и наоборот, среди моих знакомых существует очень много людей, которые до сих пор совершают акции, поэтические вечера и подобные мероприятия, посвященные как раз белорусской культуре. Просто белорусская культура, как и раньше, в худшем случае, станет чем-то, что будет обитать либо в той местности, куда подобные интеграционные процессы просто не добираются в неурбанизированной местности, либо рефлексивным индивидуальным выбором определенных слоев интеллигенции. Вот и все. Господар Павел, пожалуйста. Я хотел прокомментовать. Вот треба вводить розницу, что такое белорусская культура, а что такое культура Беларуси. Вы зараз сказали, шановны, менавіта про культуру Беларуси. У культуры Беларуси может быть и русская мова. Вы размовляли по-русски, я супраць гэтага ничего не маю. Але менавіта, калі мы кажем про белорусскую культуру, то это перадусім, якая базуется на истории белорусского народа, белорусского этноса, это базуется на белорусской мове. И, конечно, можно сказать, что белорусская культура, а
але правильно казаць, культура Беларусі будзе захоўвацца, ці будзе она беларускай, вось гэта вялікае пытанне. 100 гадоў менавіта гэта адбываецца. Ну добра, давайте яшчэ 100 гадоў. І што застанецца? Вы будзеце размаўляць па-беларуску? Не, вы будзеце далей размаўляць па-руску. І гэта будзе вынішчэнне менавіта беларускасці на Беларусі, што адбываецца на сённяшні дзень. Я ўзгадваю, калі я працаваў міністрам культуры, я ніводнага разу не прыняў прапанову прыняць удзел у на так званым дні яднання Беларусі і Расіі, які адзначаецца 2 красавіка. Я знаходзіў заўсёды падставу, каб накіраваць намесніка міністра культуры, бо за гэта адказвала міністэрства культуры, Белдзяржфілармоніі рабілі гэты канцэрты. Але тут таксама трэба паглядзець, успомніць яшчэ такі факт. Я памятаю, я пісаў ліст Лукашэнкі аднойчы, у якім я напісаў, калі мы хочам, каб беларуская дзяржава моцна стаяла на глебе, каб яна была незнішчальная, мы павінны будаваць нашу дзяржаву на вельмі важных гістарычных момантах. А гэта пачынаючы з Полацкага, з Турацкага княства, Вялікага княства Літоўскага, Беларускай народнай рэспублікі, таксама і БССР, таксама і Вялікай айчыннай вайны, Рэспублікі Беларусь, якую ствараў Анатоль Лябедзька, я маладым хлопцам хадзіў на акцыі яшчэ ў тыя часы. І ведаеце, што мне адпісаў на гэты мой ліст па закрытай сувязі, гэта было пад грифам напісана, ён напісаў, а па што мне это ўсё? Цікавы яшчэ момант, калі мы кажам пра дзяржаўныя апараты, вось тут уваходзіць у гульню так званы Максім Рыжанкоў, які з'яўляецца першым намеснікам кіраўніка адміністрацыі. Калі Максім Рыжанкоў стане кіраўніком адміністрацыі Лукашэнкі, то я лічу, што ўсё ж такі гэта той чалавек, які з кагорты хутчэй дзяржаўнікаў, так, лукашыстаў, як сам акрэсліў недаўна сам Лукашэнка, але ўсё ж такі дзяржаўнікаў, які будзе выступаць менавіта за самастойную дзяржаву Рэспубліку Беларусь. А ад кіраўніка адміністрацыі залежыць вельмі шмат, бо менавіта кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі выпрацоўвае ідэалогію. І менавіта Рыжанкоў яшчэ на 100, здаецца, на 105-й тады ці на 100-й угодкі БНР ладзіў, даваў згоду каля Вялікага Татра, памятаеце, вось гэта была буйная акцыя. Тады менавіта Рыжанкоў мне асабіста хваліўся, што гэта яго заслуга, што гэтыя ўрачыстасці адбыліся каля Вялікага Тэатру. Ён мне таксама асабіста хваліўся, што ў выступленнях Лукашэнкі ён пачаў гаварыць па-беларуску, і што там узгадваецца Вялікае княства Літоўскае. Так што паглядзім за кадравымі зменамі, якія адбудуцца. Я не стаў бы тут абіляць эліту беларускую вакол Лукашэнкі, яны ўсе з согнутай галавой, але таксама лічу, што сярод іх ёсць тыя людзі, якія хутчэй за дзяржаву, нежели за уваходжанне ў склад Расійскай Федэрацыі. Але віна, у якой сітуацыі мы знаходзімся, перад усім ад Лукашэнкі. Ён 30 гадоў упіхваў нас у той стан, у якім мы знаходзімся. Дазвольце яшчэ пра сталеце. Я хачу клініцца трохі. Ось, калі загугліць для цікавасці перапіс насельніцтва Расійскай імперыі, там большасць насельніцтва сучаснай тэрыторыі беларускай, тым ліку беларускай Смаленчыны, размаўляла пераважна па-беларуску. І потым загугліце, што здарылася пасля распаду саўка. Цяпер гэта меншасць. Вось гэта стагоддзе. Так, умоўна, давайце спомнім тое, што Расія адбываецца з татарскай мовай. Вас зусім недаўна чалавек спаліў сам сябе да смерці перад парламентам Татарскай Рэспублікі праз тое, што знішчаецца іхняя культура. Расія не дазволіць нам падтрымліваць нашым такім стане, як зараз, ні ідэнтычнасць нашу, ні мову, ні літаратуру, ні што заўгодна. Дадаткова яшчэ хачу вось падкрэсліць, мы тут трохі пра гэта забыліся, што насамрэч вось гэты інтэграцыйны праект і ўвогуле будучыня Беларусь як незалежнай дзяржавы, яна залежыць зараз ад перамогі Украіны ў вайне. Гэта першасная зараз задача, бо калі Украіна прайграе, то ніякае меркаванне насельніцтва, ніякі Лукашэнка не ўратуе нас ад паглынання. Ніхто нікога не будзе пытаць. Як тэрарыст Гіркінг сказаў правільна ва Украіне, это пакуль што не нашы людзі, украінцы, але мы іх мусім зрабіць нашымі людзьмі. Так зробіце з нас тое ж самае. Я абсолютно присоединяюсь к последней реплике. Я, собственно, и хотела сказать, что есть некоторые иллюзии, и с одной стороны у российской оппозиции, а с другой стороны участие белорусской оппозиции касательно руководства стран друг друга. Российская оппозиция иногда воспринимает Лукашенко как такого прикольного чувака, который играет в хоккей и копает картошку. И когда он начал расстреливать собственный народ для всех, как так возможно? Он же такой добрый, хороший дядька, ну что вы? Он же нам молоко поставляет. А с другой стороны, белорусская оппозиция действительно недооценивает иногда наш режим.
наш режим начал убивать политических оппонентов несколько лет назад. Наш режим травил, убивал, расстреливал политических оппонентов все вот эти вот 24 года. Я стояла в партии, один из лидеров которой убит пулями в спину, другой отравлен, а третий сидит в тюрьме. Это произошло не сегодня. Что происходит с культурами внутри России? За время правления Путина запретили обязательное изучение национальных языков в национальных республиках. Идет совершенно сознательная стратегия на уничтожение национальных университетов, на уничтожение национальных культур, на уничтожение национального самосознания. Это абсолютно сознательная политика Путина, абсолютно имперская, и то же самое будет с Беларусью в случае, если Путин ее захватит. И абсолютно, да, то же самое происходит в Украине. И должна еще сказать, что украинцы на Донбассе и в других регионах тоже некоторые из них, многие даже из них, искренне считали, что у них будут московские зарплаты. Не будет ни у кого зарплат по 200, по 500 тысяч. Забудьте. Зарплаты будут по 20-30 тысяч. Точно так же, как это происходит во всех регионах. Нам с точки зрения экономики еще один убыточный регион не нужен. Нам нужна нормальная соседская европейская страна, в которую мы можем ездить, с которой мы можем иметь какой-то культурно-экономический обмен. Беларусь не Россия, и Лукашенко не Беларусь. Я думаю, что это вельми важно разуметь. И вот этот наратив вельми важно повторять поусюль. Я сам оптимист по жизни, але крыху не поделяю оптимистичные настрои, которые у зале. Ситуация все-таки выглядит значно больше горшей, чем нам хотелось бы. Покуль на нашем боку мы можем використовывать что? Хворобу белорусского правителя. И он хворый на уладу. И вот это, как ни диво, оно сприяет тому, что некая простора для вот Беларуси как краины, она заховывается. По-другое, говорил Павел про это, тут 24%, или это не истотно, белорусов, которые поддерживают вот эту формулировку Жириновского, который первый я озвучил, что Беларусь входит в склад Российской Федерации. Вот с такой поддержкой, там, у 24%, тяжко оккупировать краину. Это треба разуметь, что треба идти войной, как в Украину. Потому что громадская думка у большинства не будет подтримывать. Они не хотят жить на коммунальце, на коммунальной квартире, навод доброй, там, обсталеванной и так далее. Это другие факторы, которые нам помогают. Украина так, але тут вельми важно значить, что потребна не просто перемога, потребна военная перемога. Бо коли там будет некий политический компромисс, это означает, что мы останемся за межами этого. Тому вот эти факторы, которые сегодня на нашем боку. Господар Павел, вам, как никому лепш, ведомо, что Беларусь зараз просто огромный хаб для разностайных российских шерых схем. Бенефициары у яких так само разностайны. От российских ФСБшников до семьи Лукашенко. Ці гэта пазітыўна ўплывае на магчымасць захавання Беларусі ў сваёй суб'ектнасці? Ну, таму што расійскаму істэблішменту ж таксама не захочацца такое добрае поле для кармлення губляць. Всё ж такі і грузавікі трэба паставляць тыя ж самыя, і іншую прадукцыю. Ну, і Беларусь таксама ж гэта, як ужо казалі, доступ Расіі ў свет разнастайных тэхналогій праз іншыя шэрыя схемы. Можа быць, гэта якраз такі дзіўным чынам грае в плюс захаванию белорусской державности, хотя бы формальному? Не думаю. Коли мы поглядим с вами на решение, которое прималось Путиным, и коли он собрал свой совет безпеки под час за несколько дней до принятия решения об агрессии супрать Украины, это решение было принято, какие бы там бизнес-схемы не основали в Украине, они были еще больше мощные и больше привабные для российского капитала в сравнении с Беларусью, бо экономика Украины, экономика Беларуси, это две разные речи были на той момент, да, то это не было стримливающим фактором для принятия политического решения. Мы повинны зрозуметь об том, что сказал господар Анатоль с самого початку, что стратегичной метой у России
Путіна з'яўляецца інкарпорацыя Беларусі ў склад Расійскай Федэрацыі. Гэта сёння самы вялікі выклік для далейшага існавання нашай дзяржавы і нашага беларускага народу, для беларускай культуры, для беларускага этнасу. Выбудавана цэлая сетка прарасійская па тэрыторыі Беларусі. Гэта пачынаючы ад прапагандыстаў, такіх як Азаронак, гэта актывістак, такіх як Бондарова, якая першая прыходзіць на думку. Гэта разнастайны прарасійскія арганізацыі, Россатрудніцтва, фонд Гарчыкова і гэтак далей. Гэта дэпутаты, такія як Гігін, які нават атрымаў пасаду дырэктара нацыянальнай бібліятэкі, што мяне проста, як кажуць, палякі шляк трафе ў жах прыводзіць, як такі чалавек можа ўзначальваць нацыянальны інстытут, скарбніцу беларускай кніга друкавання. Гэта і пасольства, і генеральныя консульствы, якія адкрываюцца на Расійскай Федэрацыі. Ну, апошні, напрыклад, у Гродна. Яны ўжо глядзяць на Гродзеншыну як на праблему, якую трэба зачысціць, бо для іх таксама там гэта ж заходні свет. Гродзеншына ў іх успрыняцце. Медыя, вы пра гэта казалі, ты ж спутнікі, якія існуюць, саюзныя там тэлеканалы. А ўвогуле, пачнем давайце з таго, што людзі вечарам глядзяць у беларускім ящіку. Яны ўключаюць расійскія тэлеканалы. Самым папулярным тэлеканалам у Беларусі з'яўлялася заўсёды Расія, тэлеканал Расія. І гэта праблема. Я памятаю ўсе гэты рэйтынг, які я атрымліваў як міністр. Пазней шоў НТВ. Пазней там дзесьці ОНТ, а там Беларусь адзін, і пры тым, што яны ўсе рускамоўныя, пры тым, што ні ОНТ, ні Беларусь адзін ніколі не падтрымлівалі нацыянальна арыентаваных падыход у Беларусі. Таму першае, што трэба зрабіць, гэта выключыць кнопку на тэлевізары. Гэта кожны беларускі, які хоча змагацца за беларускасць, ён павінен перастаць глядзець расійскае тэлебачанне. Калі штосьці трэба прачытаць пра навіны, няхай прачытае, але проста не глядзець гэтыя канцэрты, гэтых зорак і гэтак далей. Мы маем у элітах таксама прадстаўнікоў расійскага свету. Тая ж Качанова, якая з'ездзіла ў Маскву, якую прыняла Мітрафанова, пазней сустрэлася з Лавровым, да? Гэта той жа Карпінкоў, які стварае спецыяльную сетку спецпадраздзяленняў на тэрыторыі Беларусі. Кіраўнік пагранкамітэта, выпускнік ФСБ. А колькі такіх ФСБшнікаў інкарпараваны ў сілавыя структуры? Так што ён ужо рыхтуе гэтую платформу. Супраць гэтага можа супрацьстаяць народ беларускі. Так, 90%+ супраць гэтага. Пытанне, ці маем мы гэты рэсурс, мы проста сацыялагічна выказаліся супраць, да? Вось як гэту сацыялогію перавесці ў супрацьдзеянне? Гэта галоўнае пытанне. Аднак сам Лукашэнка, як мы ўжо ўзгадвалі, таксама часам даволі жорстка ў бок Расіі выказваўся, і не заўжды ў стасунках ўсё было добра. Давайце крышачку ўзгадаем гэтую гісторыю. Строім саюзнае государства. Это хороший будет пример для тех, кто будет работать в союзных государствах. Знаешь, мы никуда не денемся. Цяпер Лукашэнка гэта кажа, а раней бывала і так. Извините, мне хрена нужен кому такой союз. Саюзныя сваркі цягнуцца чвэрць стагоддзя. Цяжка назваць галіну, у якой бы не ўспыхваў скандал. Найярчэй палыхалі, канешне, нафтагазавыя канфлікты. «Газпрам» у 2004 годзе нават спыніў пастаўкі газу ў Беларусь. Не нужна паняць, чого мы хатім, чого хатят нашы партнёры. Катлеты аддзельна, мухі аддзельна должны. У снежні 2006-го запалыхала зноў. Контракт на пастаўкі расійскага газу ўдалося падпісаць за 2 хвіліны да Нового года. Лукашэнка гэтую ноч памятаваў праз гады. Мне Путін задаёт вопрос. Слушай, Саша, а зачем ты дороже будеш покупаць? Я говорю, чтобы каждый год 31 декабря в 12 часов ночи не стаяць перед тобой на коленях. Былі паміж хаўруснікамі і вайсковыя канфлікты. Не надо перед россиянами становиться на колени. Нет. Это сигнал. Если наш ближайший союзник, мало того, что не согласился с нами ракету эту сделать, полигон не предоставляет, слушайте, это вопрос. А колькі было харчовых войнаў? У 2006-м цукровая вайна, у 2009-м малочная, у 2015-м годзе пад бульдозер адпраўлялі беларускія крэветкі, папаю, яблыкі і таматы. Ящики с фруктами с треском исчезают под бульдозером. Круто разошлись дорожки хаурусников напроконце 19 года при подписании так званых дорожных мапов по интеграции Беларуси и России. Путин сказал, что Москва будет дотировать белорусскую экономику и даст низкий кошт на газ. Для этого даже нужны общие наднациональные органы, контрольные и эмиссионные.
Гэта не інтэграцыя, а паглынанне, гэта адрэагавалі ў Беларусі. Лукашэнка, з-пад якога фактычна выбівалі прэзідэнцкі фатэль, прыкрыўся беларусамі. Вот в эту аб'єднёнку это невозможно. Если бы даже я согласился на объединение на самых выгодных условиях для Беларуси, в Беларусь это уже не воспринимает. Цяпер загнаны ў пастку, Лукашэнка не мае поля для манеўру і з кожным крокам усё глыбей завязвае ў інтэграцыйнай багне. Не получится у них разорвать наши отношения. Они будут только укрепляться. А базу сегодня мы фактически сегодня с президентом и нашими коллегами базу создали для будущего рывка вперёд. Мы его совершим. Чым скончыцца апошні рывок? Канчатковым паглынаннем Беларусі ў юбілейную дату 25-годзе саюзнай дзяржавы? Або ў нас усё ж ёсць шанец вырвацца з удушлівых абдымкаў Крамля? Спадар Павел, вы ў гэтыя моманты вось гэтых войнаў ўнутры сістэмы знаходзіліся. Як вы гэта адчувалі? То бок вы думалі, што там вот рэальна нейкія супярэчнасці і гэтак далей, ці гэта выглядала як фарс? Мне ўзгадваецца, калі я працаваў паслом у Польшы, тэлефонны званок у 11 вечара ад міністра замежных спраў Сергія Мартынова. Ён мне паставіў наступнае пытанне. Ён сказаў, што зараз ідзе надзвычайнае паседжанне ўрада і было прынята рашэнне аб перакрыцці паставак газа ў Еўропу, і ён звярнуўся да мяне з просьбай высветліць у польскага боку, наколькі ім хопіць газа, калі газ не будзе паступаць з тэрыторыі Беларусі. Я памятаю, што мне ўдалося тады дзесьці ў першы гадзін ночы даць гэты адказ, але гэта было рэальнае дзеянне, рэальная такая канфліктная сітуацыя. Я ўзгадваю таксама нараду, калі праводзіў Мясніковіч, ўжо з амбасадарамі, я працаваў у Францыі, калі ён прамым тэкстам казаў пра пагрозы эканамічныя з боку Расійскай Федэрацыі. Той жа Дерибаска, як ён казаў, сказаў ж наступнае: «Калі вы мне не аддасце мас пад тое ж, каб я яго купіў, праглынуў, то я знішчу гэтай мас». Гэта былі словы, сказаныя самім Мясніковічам. Так што гэтыя праблемы яны існавалі. А давайте Баумгертнера узгадаем, Уралкалій, беларускую калійную кампанію. Так што гэта канфлікты мелі абсалютна рэальны характар, але тут адна шаноўная суразмоўца, мая выступаючая ў студыі, сказала, я з ёй пагаджуся. Лукашэнка заўсёды гуляў. Ён гулец. І мы, я думаю, бліжэйшым часам пабачым, а можа пачуем, а можа да нас пачнуць паступаць інсайды аб тым, што Лукашэнка будзе спрабаваць навязаць кантакты з Захадам зноў. Для чаго ён гэта будзе рабіць? Ён будзе рабіць гэта да таго стопню, каб зноў жа такі атрымаць яшчэ больш сродкаў ад Расійскай Федэрацыі. Гэта заўсёды была гульня, у яго ніколі не было праеўрапейскіх інтэнцый, інтарэсаў. Я ўзгадваю, што ён атрымліваў запрашэнне ад прэзідэнта Францыі Аланда наведаць Францыю, Парыж, і ён не прыехаў. Я ўзгадую, калі я працаваў амбасадарам у Польшы, яго запрашаў прэзідэнт Польшы Квасневскі, ён не прыехаў. Ён увогуле не хацеў ездзіць у Еўропу, таму што ён разумеў, што яму паставіць умовы, правы чалавека, свабода, свабода СМІ і гэтак далей, рэформы, і трэба адыходзіць ад улады. Таму гуляць ён з Захадам зараз пачне. Магчыма, нават мы пабачым нейкія элементы, ну не тое, што там беларусізацыя, я не хачу пра гэта сказаць, можа такі, вось як сказалі, на выпускным скажуць песні беларускія заспяваць. Но гэта будзе накіравана толькі ў адно, каб атрымаць больш сродкаў ад Расійскай Федэрацыі. А больш ён не зробіць, бо адразу ён ужо стаіць на каленях. Я думаю, 2025 год будзе паказальным. Калі ён загуляецца ў гэту гульню, рускія зробяць усё, каб паставіць яго на чацвереньки. Ён будзе стаяць на чацвереньках. Гэта мы пабачылі ў 2020 годзе. Шмат у чым там гуляла менавіта Расія. Так што Лукашэнка давёў да гэтай сітуацыі, ён прывёў да гэтай сітуацыі. І праблема наша – гэта ліквідацыя гэтага рэжыму. Пакуль мы Лукашэнку не знясем, да той пары не будзе Беларусь нармальнай, еўрапейскай, нацыянальнай, беларускай дзяржавы. На мой погляд, вайна стварыла для Лукашэнка пэўныя магчымасці. Таму што ў 20-м годзе Пуцін быў гатовы падпісаць указ аб спісанні, палітычным спісанні Лукашэнка ў уцель. І рэальна была сустрэча ў Сочы, дзе Пуцін дыктаваў Лукашэнку, што ён мусіць зрабіць у Беларусі. Ну, напрыклад, тое, што мы зараз бачым, беларускі народны сход, рэферэндум, так званая канстытуцыйная рэформа, гэта ўсё ў звязку з 20-м годам. Калі Пуцін адчуў, што Лукашэнка вось-вось ляснецца,
і ён губляе тады тэрыторыю, губляе Беларусь, і ён задумаўся рэальна над тым, каб у Беларусі адбыўся транзіт улады. Але вось вайна, якая грымнула, яна стварыла для Лукашэнка попыт у Крамлі на Лукашэнку. З другога боку, я тут не пагаджуся з Павлам, што для Лукашэнка як бы раўнадушны да Захада. Лукашэнка вельмі амбіцыйны. Вельмі амбіцыйны. І для яго вот эта чырвоная дарожка раскатаная, для яго гэта была вышэйшы такі пік палітычнай джамалумбу. Ён увесь час пра гэта марыў. Ён доўгі час не прымаў запрашэнні, якія былі там з рэгі. Ён чакаў ад супергульцоў. У яго быў такі час, калі ён рэальна чакаў вялікіх запрашэнняў, каб туды паехаць. Не для таго, каб развярнуцца ў бок Еўропы, а для таго, каб шантаж Расіі, а з другога боку, каб змагацца ўнутры краіны. Каб сказаць, вы тут апаненты, вы змагаецеся, а мяне запрашаюць у Берлін, мяне запрашаюць у Вашынгтон і гэтак далей. Таму, але зараз ён разумее, што для яго еўраатлантычны накірунак, ён рэальна закрыты. Ён, калі будзе за нешта змагацца, то толькі, напрыклад, каб не закрылі гэтыя каналы, транспартныя карыдоры праз Беларусь. Бо калі тут будзе шлагбаум, то ён губляе усякую падтрымку ад Кітая. А для Кітая, для Лукашэнкі, это даволі моцны такі сур'ёзны гулец. Нават каб нечым балансаваць нават і паміж Крамлём і Пекінам. Так што сітуацыя ў Лукашэнка з аднаго боку, яна дрэнная, калі мы глянем на еўраатлантычны накірунак, але з пункту гледжання яго уздзеянне на Пуціна, яго шансы значна аднавіліся, і ў Крамлі зараз няма абсалютна ніякіх планаў, каб мяняць Лукашэнка. Лукашэнка ў значнай ступені гэта ўжо такі сіямскі блізнюк Пуціна. Наталля, а ці ёсць у Крамлі, у Лукашэнкі нейкія саюзнікі? І ці можа быць, што сапраўды нехта будзе зацікаўлены, зноў жа, як мы ўжо сёння казалі, в падтрыманні Беларусі вот такой жыццяздольнасці дзеля рэалізацыі сваіх пэўных схематозаў. Ці ўсё ж такі, зноў жа, як мы прагаварылі, гэта сцэнар нерэальны? Ці гэтае рашэнне тут зараз не настолькі важны? Есть разные интересы у российской элиты. С одной стороны, конечно, она всегда готова украсть все, что плохо лежит, и попилить на любом проекте. Это они умеют. С другой стороны, там, к сожалению, очень сильное силовое и такое консервативное крыло, которое не поступится ничем, никакими тратами ради того, чтобы реализовать свои представление о том, как должен выглядеть мир. И Беларусь в этом занимает тоже определенное место. С другой стороны, давайте не будем забывать, что весь этот цирк делается на деньги российских налогоплательщиков. И когда нефть стоит одни деньги, и когда Россия имеет возможность продавать ее на рынке, и когда Россия купается в деньгах, и когда может себе позволить и войну, и содержание Беларуси, и то, и сё, и пятое, и десятое, да, в ущерб собственным интересам собственных граждан. Это одна история. А когда денег будет реально не хватать, и когда население наконец начнет спрашивать, да, а почему мы так живем, и ради чего мы так живем, вот тогда наступит другая ситуация. Мне очень обидно в этой ситуации за моих сограждан, которые это оплачивают и которые вынуждены будут, несмотря на то, что они фактически отдают часть своих доходов белорусам, белорусы не будут лучше относиться ни к России, ни к россиянам. Потому что вот такая ситуация, потому что вот эти два безумных человека нас с одной стороны обирают, а с другой стороны ссорят. И тут же хочется запытать, ці сапраўды Пусін можа далей працягваць пакупаць гэтыя байкі Лукашэнкі пра збліжэнне з Захадам. Як мы прагаворвалі гэты сцэнар, што ён паспрабуе там нейкім чынам пагуляцца, каб Крэмль шантажаваць. Мне здаецца, ужо ў Пуціна дастаткова мусіць быць інструментаў і палітычнай волі, каб проста взяць Лукашэнку за жабры і сказаць, што з гэтымі гульнямі пара падвязваць. Таму што у мяне складваецца ўражанне, што падобныя спробы мы ўжо бачылі. Путин держит Лукашенко в качестве запасного варианта, чтобы было что предъявить в качестве геополитических успехов. Если не получается на украинском фронте, если не получается либо присоединить новые территории, либо удержать то, что они уже нахапали, нужно что-то показать, ради чего мы страдаем, да? Ради чего люди живут в бараках, ради чего у людей нет водопровода. Собственно, вот вам великая держава, давайте
давайте присоединим Беларусь. Это такой один из тузов, который он держит у себя в рукаве. Поэтому он от этого не откажется. Это будет такой вялотекущий процесс. На всякий случай пусть давайте будем подкармливать. Вот именно так рассуждает Путин. Змитер, я тут не погодился вот с таким нарративом, что, глядите, тут вот некая бедная, зачуханная Беларусь, значит, и она тут на неким утрыманием Путина. Глядите, какие бонусы Путина у Беларуси. Для Путина Беларусь не краина. Для Путина Беларусь — это экспериментальная лаборатория, где проводятся эксперименты над 9 миллионами громадянов. И все, что отбывается у Беларуси, у относинах до зменшения правов, свободы, вот этой репрессии, вот это зажимание гаек, потом мы бачим 2, 3, 4, 5 годов с таким интервалом, и оно реализуется уже в России. Меньше. Тому это как раз вельми добрый такой практичный досвид. По-другое, для Путина Беларусь — это полигон. Это полигон, где можно реально там вывести солдат, провести некие стрельбы. Для него это частка военно-промыслового комплекса. Поглядите, что робится зараз на наших белорусских предприемствах. Откуда там заробки? Они реальные, они зароблены, они там ниоткуль не звалившиеся. Потому что они робят военную там продукцию и поставляют на войну. И тому для Путина Беларусь — это вельми важный ресурс. Плюс опошнее, что это еще и плацдарм для махчимого на паду на захад. Глядите, это территория, якая мае добрую інфраструктуру, добрыя дарогі, мае, калі сюды завесці там расіян, тут і шпіталі, і можна і лячыць, і ўсё астатняе. Нападаць на захад з тэрыторыі Беларусі для Пуціна — гэта шыкоўны плацдарм для нападу. А беларусы, і тут не трэба ніякіх ілюзій, вот это ўжо зварот мой там да беларусаў. Беларусы для Пуціна — гэта, прабачце, гэта штрафны батальён, які будзе сядзець у першым акопі, і яму абсалютна напляваць. Калі ў нас гаварылі там, ці адзін чацвёрты загінуў, ці адзін кожны трэці, то зараз кожны другі яму будзе, прабачце, да аднаго месца. Таму для Пуціна гэта не проста нейкае ўтрыманне, куды ён нейкую дзірку кідае грошы. Тут ёсць вельмі добры разлік. Вось тут Путін лічыць і кожную капейку. І гэта акупляецца, калі мы паглядзім вось цэлым, што выконвае якую ролю Беларусь для Путіна і што яна можа быць, калі мы глядзім, ну, на пагаршэнне сітуацыі нейкага ваеннага канфлікта. Спадар Павел, што рабіць? Вось, як бы, што беларускае грамадства у цяперашняй сітуацыі внутры Беларусі можа рабіць дзеля таго, каб гэтая интеграция нашей краины в Россию не была поспеховой? Это банально, просто самоадукаваться. Як мой батька читал мне энциклопедию Беларуси, читал мне, передавал мне Миколу Гусовского, Владимира Короткевича, и я это читал, будучи юнаком, яшчэ дзіцянётком. Вось гэта трэба выхоўваць сваіх дзяцей, быць беларусамі. Гэта самае галоўнае, гэта адказнасць. Мы кожны выхоўваем сваіх дзяцей. Вось гэта трэба рабіць яшчэ больш прынцыпова. Калі мы кажам з пункту гледжання стратэгіі, канешне, трэба рыхтаваць адпаведныя сілы ўнутры краіны. Як гэта бы сёння не выглядала проста словамі, проста сказаць лёгка, рэалізаваць цяжка, але сапраўды мы згубілі гэты інструмент, які, над якім мы працавалі. Раней гучала справа плана перамогі, падпольнага руху ў Беларусі, руху ў Беларусі. Зразумела, што не адкрытага. Гэта цяжка рэалізаваць, але над гэтым трэба думаць і думаць, як гэта рабіць. Калі мы пабачым пра стратэгію ўвогуле Захаду, то трэба сапраўды, каб не былі ў нас стратэгія толькі зрабіць здымак, паціснуць руку. Я тут не персаналізірую гэтае пытанне да ўсіх нас, да палітыкаў, а стратэгія стварыць групу краінаў, дзяржаваў, якія зацікаўлены ў тым, каб Беларусь захавала сваю незалежнасць. Але тут робіцца якая памылка. Мы бачым сёння хутчэй тактыку ад нашых саюзнікаў. Тактыка заключаецца ў тым: не трэба дразніць дзеда, не трэба выдаваць ему ордэр на арэш злачынствы, не трэба ўводзіць больш моцныя санкцыі, бо не дай Божа мы перакрочым чырвоную лінію, Лукашэнка скажа: да пашлі вы ўсе да д'ябла, я пайду з вайной ва Украіну. І гэта тактыка, і ў гэтай тактыцы закладваецца велізарная памылка, бо Лукашэнка, першае, памрэ,
Альбо калі не памрэ, то ў нейкай сітуацыі яго проста скіне Пуцін, калі ён перастане выконваць загады Пуціна. Таму трэба ставіць на стратэгію. А стратэгія гэта беларускае грамадства. А вось беларускае грамадства адрознівае ад расійскага грамадства. І што б тут ні казалі, расійскае грамадства, якое там у бядзе не жыло, але яно задаволена бутэлькай гарэлкі і гатова ісці на вайну і паміраць і падтрымлівае гэтую вайну, а беларусы не хочуць. Большасць беларусаў гэта не падтрымлівае. Большасць беларусаў не падтрымлівае Лукашэнку, а большасць рускіх падтрымлівае Пуціну. І Пуцін рэальна абраны рускімі кіраўнік дзяржавы. І давайце проста рэальна глядзець на гэта. Так вось Захад павінен зразумець, што мы не ў адным кошуку знаходзімся. Калі нас хочуць укінуць разам з рускімі і сказаць, мы будзем фінансаваць тэлеканалы незалежныя разам з рускімі, мы не хочам жыць у рускім свеце. Мы хочам, каб Захад зразумеў, што галоўная зброя ў Беларусі, галоўная сіла ў Беларусі гэта беларускі народ, і трэба падтрымліваць беларускі народ, і не трэба на нас глядзець як на частку рускага свету. Вось гэта стратэгія група краін, дзяржаў, стратэгічна зацікаўленых дзейнічаць, а не рабіць здымкі, а гэта перадусім памежныя краіны, і стратэгія гэта не ўкідваць нас у адзін кошык разам з рускімі. Вось на гэтай стратэгічнай ноце мы, паважанае спадарства, і скончым сённяшнюю праграму, хаця ёсць шмат яшчэ пра што размаўляць. Давайце падзякуем нашым спікерам. Вы глядзелі ток-шоу «План Б». З вами быў Дзмітрий Міцкевіч. Змагайцеся!